Вы на канале Гродно 1127, і сёння ў нас даволі цікавая і араматная тэма. У новым відэа мы распавядзем вам пра гісторыю гродзенскіх кавярняў. Ці ведаеце вы, што менавіта ў Гродні з'явілася першая кавярня на тэрыторыі сучаснай Беларусі? У якіх кавярнях гродзенцы пілі каву, а таксама дзе яны размяшчаліся? Бярыце сваю філіжанку з кавай, стаўце падабайку гэтаму відэа, падпісвайцеся на наш канал, і мы распавядзем вам новыя цікавосткі гарадзенскай гісторыі. Гісторыя гарадзенскай кавы бярэ пачатак у другой палове 18 стагоддзя, калі майстры і рамеснікі прыехалі ў Гродна з заходняй Еўропы па запрашэнні гарадскога старасты Антонія Тызенгауза. У 1770-х гадах Тызенгаус заклаў у гарадніцы першы кафенгауз. Сёння на яго месцы размяшчаецца галоўны корпус Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы. Падобныя установы гродзенскі стараста заклаў і ў навакольных мястэчках, Ласосне, Крынках і Паставах. У той жа час разам з кавай у горадзе з'явілася шмат новых рэчаў і прыстасавання для спажывання ды гатавання напоя. Напрыклад, у палацах магнатаў будавалі адмысловыя печкі для абсушвання зерня і гатавання кавы. З'явіліся млынкі і цэлыя наборы посуду для сервіроўкі кавы. Але хваля захаплення кавы сышла разам з Антоніем Тызенгаузам, які пакінуў сваю пасаду ў 1780 годзе, а кафенгаўзы перапрафілявалі ў корчмы. У першай палове 19 стагоддзя на Гродзеншчыне стала папулярнай гарбата. Нягледзячы на тое, што шляхта лічыла піццё гарбаты непатрыятычнай справай, яна хутка заняла сваё месца ў штодзённым жыцці гродзенцаў. Гэты напой часцей прывозілі з Расіі і не пілі, як англічане, з малаком. У гарбату дадавалі некалькі кропель віна і лімон, а вельмі хутка набраў папулярнасць і самавар. Пад канец стагоддзя гарбату дома пілі ўжо прыкладна 10-15% беларускіх сялянаў. Але, як і кава, гэты напой заставаўся даволі дарагім, ды і цукар каштаваў нятанна. Дарэчы, а які напой вы часцей п'еце? Каву ці гарбату? Падзяліцеся з намі ў каментарах. Тады ж у гарадах і мястэчках пачалі адкрываць чайныя. Там можна было выпіць шклянку гарбаты за пару капеек, але якасць гэтага напоя была зусім не тая, што ў шляхецкіх дамах. У Гродні папулярнасцю карысталіся цэйлонская гарбата і чорная байхавая, а таксама сарты імператарскі і кітайская ружа. Праз гэта кава і гарбата паступова пераўтварыліся з прадмета раскошы ў штодзённы прадукт большасці жыхароў горада і ваколіц. У міжваенны перыяд магчымасць выйсці ў горад на каву ў гараджан была, але кавярняў і цукерняў было няшмат. Асноўная частка установаў былі шынкі і танныя рэстараны. Самай папулярнай сярод гродзенцаў была кавярня Напалеона Катоўскага, якая працавала яшчэ з часоў Першай сусветнай вайны і праіснавала да сярэдзіны 1920-х гадоў. Яна размяшчалася ў будынку на рагу сучасных вуліц Найдуса і Савецкай і ў свой час лічылася самай саліднай і нават элітнай кавярняй горада. Была яшчэ кавярня Леанарда Шыпоўскага насупраць кінатэатра Эдэн, сучасная чырвоная зорка. Туды часцей заходзілі па дарозе ў кінатэатр, каб набыць пончыкаў перад праглядам фільма. Нельга абмінуць бузярню Орыент, дзе таксама падавалі каву. Яна размяшчалася на рагу сучасных вуліц Ажэшкі, Сацыялістычнай і Віленскай. Да кавы там прапаноўвалі вялікі выбар слодычаў. Насупраць, на месцы сучаснага будынка ЗАГС, у 1930-е гады размяшчалася кавярня Стамбул. Паміж сабой гродзенцы называлі яе турэцкай ці папросту «Утурка». За апошняе дзесяцігоддзе ў Гродні адбываецца сапраўдны рэнесанс кавы. У горадзе з'яўляецца ўсё больш і больш новых кавярняў на розны густ. У Гродні сёння можна налічыць больш за 30 кавярняў. А ў 2016 годзе адзін з гродзенскіх прадпрымальнікаў нават запусціў свой брэнд кавы «Горадня 1128». Калі вам спадабалася відэа, то пастаўце падабайку і падпішыцеся на канал Гродно 1127. Таксама націсніце на званочак, каб не прапусціць наступнае відэа. А ў каментарах можаце напісаць, якая ваша улюблёная гродзенская кавярня і чаму.